Тыдзень таму прэзідэнт Злучаных Штатаў Дональд Трамп аб'явіў пра хуткае вызваленне значнай часткі беларускіх палітвязняў. І вось яно здарылася. 52 чалавекі, у тым ліку замежныя грамадзяне, былі вызвалены. Гэта вялікая, гэта важная падзея. 6-й візіт у Менск спецыяльнага прадстаўніка прэзідэнта США Джона Коула прывяло да пэўных вынікаў. Упершыню Джон Коул, гэтае прозвішча беларусам трэба памятаць, выйшаў да журналістаў і ў Менску, і ў Вільна, каб расказаць, што ў прынцыпе дамовіліся. І глядзячы па ўсім, гаворка ідзе пра некую глобальную здзелку, пра некую дарожную мапу, паводле якой павінны выйсці, калі не ўсе беларускія палізняволеныя, то вельмі вялікая іх колькасць, прычым цягам бліжэйшых месяцаў. Тут важна адзначыць, што гэта не проста вызваленне, гэта дэпартацыя з Беларусі ўсіх палізняволеных. Гэта была умова, якую Лукашенко прагаварыў некалькі разоў. Адной з умоваў, зноў жа, па меркаванню амерыканскага боку, што сярод вызваленых павінны быць знакавыя асобы. Вось яны і з'явіліся. Мікола Статкевіч, Александр Ярашук, Федыніч, Дашкевіч, Мажэйка і іншыя вядомыя людзі. Мікола Статкевіч адмовіўся выязджаць з тэрыторыі Беларусі і вярнуўся ў Беларусь, і хутчэй за ўсё яго зноў пасадзяць за краты. Гэта ў пэўным сэнсе ламае той сцэнарый, пра які дамовіліся амерыканскія і беларускія бакі. Але гэта такі мужны ўчынак, які дэманструе ўсім нязломнасць і самога Міколы, і тых людзей, якія працягваюць змагацца за Беларусь. Гэтае вызваленне будзе мець пэўныя наступствы. Хвалі аптымізму у людзей, якія знаходзяцца ў эміграцыі, вялікі міжнародны рэзананс. Мяркую, яшчэ большая дыскрэдытацыя рэжыма Лукашэнкі, бо гэтыя вязні будуць доўга яшчэ павядаць пра тыя метады, якімі спрабуюць беларускія ўлады ціснуць на беларускіх палітвязняў у тых цямніцах, у тых вязніцах, дзе яны сядзяць. Але, думаю, будзе наступства і для самого Александра Лукашэнкі. Вось ён ужо апраўдваўся падчас сустрэчы з галоўным перамоўшчыкам ад Беларусі Рыбаковым. І будзе гэтае апраўданне цягнуцца і далей. Таму што для Лукашэнкі важна сказаць, што гэта была добрая здзелка для рэжыму, што яго, як ён любіць сказаць, не нахілілі амерыканцы, а рэжым атрымае ад гэтага працэсу пэўную выгаду. Але тут сам факт таго, што даводзіцца апраўдвацца, таксама вельмі паказальны. Слушая недавно Трампа, я так понял, его очень волнуют вопросы, как он сказал, заложников или как там, политзаключенных и еще чего-то. Заложников, да? Заложников. Я не против. Давайте обсудим эту тему так глобально. Перамоўны працэс паміж Менскам і Вашынгтонам адбываецца на тле рэзкай эскалацыі адносін Беларусі з суседзямі. Польша поўнасцю зачыніла мяжу з Беларуссю. І апошняй капляй, апошнім трыгерам гэтага стала затрыманне ў Беларусі польскага грамадзяніна Гавела, якога абвінавацілі ў тым, што ён шпіён. Гэта даволі непрыемная сітуацыя для простых беларусаў, якія пазбаўлены магчымасці пераязджаць праз тэрыторыю Польшы ў Еўропу. Гэта удар па статусу Беларусі як транзітнай краіны, таму што транзітны статус Беларусі – гэта важны рэсурс дзяржавы. І Беларусь тут губляе не толькі в эканамічным плане, но і ў геапалітычным. Страты несуць і Польша, і Еўрапейскі звяз, і Кітай. І невыпадкова міністр замежных спраў Китая накіроўваецца ў Польшу, Варшаву.
на перамовы. Як можна цяпер гэтую мяжу адчыніць? Гэта будзе даволі вялікая праблема, бо трэба некія пэўныя саступкі з боку Беларусі. Ці успрыме Польша такімі саступкамі вызвалення вялікай колькасці журналістаў Белсату, 2 грамадзян Польшы, пакажа хуткае будучае, але в псіхалагічным плане адкруціць назад гэтую сітуацыю для Варшавы будзе зусім непроста. Тым больш, што сітуацыя разварочваецца не вельмі прыемна. Некалькі дзён таму на Варшаву ажыццявілася атака расійскімі дронамі. Каля 20 дронаў з'явілася там, і польскае кіраўніцтва заяўляе, што гэта была не выпадковасць, што гэта не заблукаўшыя дроны заляцелі, гэта была мэтанакіраваная атака на Польшчу. І прычым значная колькасць гэтых дронаў прыляцела з тэрыторыі Беларусі. І што вельмі цікава, начальнік генеральнага штаба Беларусі Муравейка заявіў, што Беларусь папярэдзіла палякаў пра тое, што гэтыя дроны ляцяць у бок Польши, і польскі бок пацвердзіў гэта. Наши дежурные силы и средства обменивались информацией о воздушной радиолокационной обстановке с дежурными силами и средствами Польши и Литовской Республики, тем самым оповестив их о приближении неизвестных летательных аппаратов к территории их стран. Что это значит? Это значит, что беларускія ўлады спрабуюць неяк ухіліцца ад таго, каб на іх пала віна за абвастрэнне гэтых адносін. Таму што, гледзячы па ўсім, Россия выкарыстоўвае Беларусь, что называется, ў цёмную, дзеля вырашэння сваіх мэтаў, у дадзеным выпадку абвастрэння адносін з Польшай. Нешта падобнае было ў пачатку вайны. У лютым 2022 года, калі з тэрыторыі Беларусі таксама ажыццявіўся напад на Украіну, і, гледзячы па ўсім, гэта таксама было пастаўлена беларускае кіраўніцтва перад фактам. То бок Беларусь аказваецца закладнікам агрэсіўнай палітыкі Расіі, і выпутацца з гэтай сітуацыі будзе вельмі цяжка, але Беларусь, гледзячы па ўсім, імкнецца да гэтага. Пра гэта сведчыць вот эта інфармацыя начальніка генеральнага штаба. Ну а 12 верасня у Беларусі пачынаюцца вайсковыя манеўры сумесныя беларуска-расійскія пад назвай «Захад-2025». Хоць гэтыя вучэнні і перанесены ўглыб Беларусі, дзесьці на барысаўскія там палігоны каля Барысава, тым не менш, это выклікае вялікае напружванне у суседзяў Беларусі, у Польшы, Літвы, Латвіі, і за гэтымі вучэннямі сочаць вайскоўцы НАТО. Але будзем спадзявацца, што яны хутка закончацца, і гэта не прывядзе да нейкай новай эскалацыі.